в тебе больше сексизма или феминизма? І сексізм, і расізм, і фемінізм у мені у великих колькасцях. Мужчыны мне здаюцца страшэнна прыгожымі лапачкамі. А фемінізм, таму што я лічу, што жанчыны за мужчын нашмат больш ураўнаважаныя. Вельмі шкада, што 99% сусветнага багацця належыць мужчынам, а не жанчынам. Это раз. А па-другое, што жанчын няма ва ўладзе, амаль што зусім няма. І не яны вырашаюць, што будзе ў гэтым свеце. Таму што калі б вырашалі жанчыны нараду з мужчынамі і кіравалі з імі разам, мы б не назіралі вось такой колькасці разгулу псіхапатыі, нарцысізму і садызму. Таму што жанчыны ў некалькі разоў менш псіхапатычныя, садыстычныя і гэтак далей. На адну маньячку прыходзіцца 10 маньякаў. Напрыклад, алкагалічак асуджаюць больш, чым алкаголіка. Жанчыны хаваюцца з алкагалізмам і уяўляюцца звычайна на 3-й стадыі, калі ўжо чалавека вельмі цяжка вылечыць. Ёсць такая кніжка пра 50-тыя гады, людзі мае. 50-тыя гады гэта быў росквіт гэтай вось традыцыйнай жаноцкасці, калі яна пячэ пірагі і сядзіць дома. І вось тады-то і пачаўся вось гэты мамкін алкагалізм. Калі мамка сядзіць дома, яна ніяк не рэалізуецца, а ёй ж это ж чалавек.